Зусім для дзяцей і зусім не для дзяцей. На Мартконтакце 2016 прайшла казка «Тры разы кароль» тэатра з Германіі, а мінчане прывезлі пастаноўку «Інтэрв'ю з ведзьмамі» з паміткай 18+. Дзіцячы спектакль нямецкай трупы і рэжысёра Кацярыны Аверкавай зразумелы без перакладу. На сцэне тэатра «Лялік» музычная пастаноўка пра смешных і абсалютна розных каралёў, што ніяк не могуць жыць дружна. А ў Магілёўскім драматычным тэатры рэжысёр Яўген Карнях меў цвёрды намер шакіраваць магілёўскую публіку. Інтэрв'ю з ведзьмамі – п'еса самога мінскага рэжысёра па матывах казак братоў Грым і рэальных гісторый узнікаў Асвенцыма. У нас будет шабаш. Это ведьмы, у нас будет трэш. Надеюсь, половина зала убежит в страхе. Не досмотрит спектакль до конца, но привезли хорошее настроение. С каждым новым днем я все хорошела и хорошела. Ведьмы расказваюць гісторыю, ад якіх стыне кроў у жылах. Праз эпатаж і выклік гучыць размова пра самае патаемнае. Татьяна Дмітрыева, Васіль Ласянкоў, навіны рэгіён.